Дзень добры! Вітаю ўсіх на канале Let's Play Bell. І сёння я прапаную вашай увазе першую ў гісторыі тактычную ролевую гульню з афіцыйнай беларускай лакалізацыяй – Легенды Айзенвальда. Яе распрацавала і выдала незалежная мінская студыя Turdux Entertainment, сабраўшы за месяц на Kickstarter крыху больш за $83,500. Праект, які стартаваў з 2010 года, ухвалілі карыстальнікі сервісу Steam Greenlight, і на пачатку кастрычніка 2013 Легенды Айзенвальда з'явіліся ў раннім доступе, а ў ліпені 2015 выйшлі ў рэліз. Галоўны герой або гераіня гульні – спадкаемец шляхецкага роду, які вяртаецца з падарожжа і знаходзіць уласны замак захопленым, а васалаў гатовымі перагрызціся адзін з адным, як дваровыя сабакі. Месца дзеяння – умоўна-фэнтэзійнае нямецкае княства мяжы 14-15 стагоддзяў. Сцэнар Легендаў Айзенвальда стварыў малады аўстралійскі пісьменнік Джоэл Мартін. У яго ўяўленні гісторыя ў стылі раманаў пра Рычарда і львінае сэрца ці балад пра Робін Гуда, калі паглыбіцца ў дэталі, дзе-нідзе выглядае надта ўжо фэнтэзійна. Да прыкладу, летні кірмаш цёмныя сяляне Айзенвальда ладзяць да свята апостала Мацея, якое адзначаецца у верасні. Але гэта дробязі. Пагатоў галоўная сюжэтная лінія і яе шматлікія адгалінаванні ні ў якім разе не прэтэндуюць на гістарычнасць. Замест старонак германскіх хронік гульцу прапануюць показкі карчмароў, сялянак, разбойнікаў і паляўнічых. Ну і мноства прыгодаў, канешне. Зрэшты, як для мяне, цікавей за ўсё гуляць менавіта ў беларускую версію легендаў. Лакалізацыя атрымалася нашмат больш жывой і дасціпнай, як англійскі арыгінал. А дзякаваць за гэта варта ўдзельнікам суполкі перакладчыкаў рэзервацыі. І дарма некаторыя рэцэнзенты наракалі на тое, што, маўляў, у такой ладнай гульні з прыемнай графікай і казачнай музыкай не агушаны дыялогі. Мяркую, гэтая асаблівасць, дарэчы, не такая ўжо і незвычайная для сучасных гульняў, дазваляе не толькі мець асалоду з геймплею Легендаў Айзенвальда, але адначасова і чытаць іх, як, скажам, нізку гатычных навел. Давайте ж пачынаць!